У апошнія дні ў Беларусі загадкавая чарада смерцяў заслужаных у мінулым людзей, адыходзіць эпоха. 11 жніўня не стала Александра Меленкевіча, палітыка, саперніка Лукашэнкі на выбарах 2006 года. За месяцы да смерці Меленкевічу рабілі аперацыю, выдалялі тромб соннай артэрыі. Аднавіцца ён проста не змог. Вельмі інтэлігентны беларусацэнтрычны чалавек, якому давялося дзейнічаць у вельмі складаны час. У 2006 годзе напэўна, Лукашенко перамог бы нават без фальсіфікацый. А Меленкевіч, а ён быў галоўным абліччам беларускай апазіцыі ў другой палове 2000-х, шукаў падтрымкі на Захадзе. А Захад, як мы разумеем, зусім не збіраўся нічога рабіць з Лукашенко, як і сёння падобна не збіраецца. Скажам так, поле для манеўру было абмежаваным. Што цікава, за 12 дзён да смерці памёр іншы сапернік Меленкевіча, вядомы на ўвесь свет, но справа тут ужо тычыцца спорту. Меленкевіч быў апантаным фанатам баскетбола, сам гуляў, у тым ліку супраць Івана Ядэшкі. Яны абодва з Гарадзеншчыны. Ядэшка сусветна вядомы баскетбаліст, алімпійскі чэмпіён 72 года, пасля распаду СССР жыў у Расіі, але называў сябе беларусам. 8 жніўня это все прапусцілі. Памёр, я б сказаў, легендарны беларускі трэнер Леанід Выдрыцкі, пра яго нават на Вікіпедыі няма нармальнага артыкула. Першы трэнер Віталя Шэрбы, гімнаста, які ў 94 годзе на Алімпіядзе ў Барселоне адразу ўзяў 6 залатых алімпійскіх медалёў. Унікальнае дасягненне для Беларусі. Выдрыцкі трэніраваў Шэрбу ў дзяцінстве і потым, пакуль той выступаў, браў удзел у падрыхтоўцы. Вельмі хорошы, таленавіты, інтэлігентны чалавек, перасякаўся з ім, здымаў сюжэт з ягоным удзелам. Вельмі прыкра. 10 жніўня памёр самы паспяховы беларускі трэнер у гісторыі. Гэта Мікалай Казека, трэнер фрыстайлістаў. Ягоныя вучні заваявалі 4 алімпійскія залатыя медалі на зімовых алімпійскіх гульнях. І яшчэ 4 іншых гатункаў. Таксама я ведаў Казеку, быў, здавалася б, абсалютны лукашыст, а пасля падзеяў 20-го года выракся рэжыму, і яго выкінулі адусюль. На жаль, загінуў, кажуць, што нейкае падзенне на дачы. Арганізм не змог сам аднавіцца, чалавек памёр. І ведаеце, якія ў мяне думкі? Проста адыходзіць эпоха. А Лукашенко тым часам жывы, збіраецца жыць да 90 год і прывесці да ўлады сына Мікалая, калі таму споўніцца 40, можаце падлічыць. Ці атрымаецца? Калі сыходзіць эпоха, а у гэтыя тыдні я пабачыў, што сыходзіць цэлая эпоха, наступіць новая эпоха. Ці будзе яна паспяховай для Лукашэнак?